Прикмети сапраўднай вясны мы бачым у кожным горадзе і вёсцы. Адна з іх – пары буслоў у гнёздах. Наша здымачная група ўбачыла на плошчы ў вёсцы Сапяжынка Быхаўскага района адразу тры пары буслоў на старых вялізных таполях. Такім чынам, на ўласныя вочы – вясна, сонца, неба і бусліны клёкат. А на гэтым я з вамі развітваюся. Да сустрэчы ў эфіры.